Кніга лічбаў, раздзел 24. І калі Балаам пераканаўся, што Господу падабаецца, каб ён дапраславіў Ізраіль, не пайшоў, як раней хадзіў, каб варажыць, але павярнуўшы аблічча сваё да пустыні і падняўшы вочы, убачыў Ізраіль, што стаяў лагерам па сваім пакаленнях. І калі агарнуў яго дух Божы, сказаў ён прароцтва сваё кажучы: «Кажа Балаам, сын Беора, кажа чалавек, у якога адкрытыя вочы, кажа той, хто чуе Слова Божае, той, перад кім з'яўляецца ўсемагутны, той, хто падае, але так вочы яго адкрываюцца. О, як прыгожыя палаткі твае, Якубе, і паселішчы твае, Ізраілю! Раскінуліся яны, як даліны, як сады, што арошаны рэкамі, як дрэвы алоэ, якія Господ пасадзіў, як кедры паблізу водаў. Хай цячэ вада з вёдзер яго, і хай зерне яго мае досаль вільгаці. Хай цар яго узвысіцца над Агагам, і хай узнімецца царства яго. Бог вывеў яго з Егіпта, ён для яго, як рогі буйвала. Праглыне ён народы, ворагаў сваіх, а косці іх паламае і струшыць стрэламі сваімі. Ён ляжыць і спіць, як леў і як ільвіца. Хто адважыцца пабудзіць яго? Хто дапраславіць цябе, той і сам будзе дапраславёны. Хто пракляне цябе, сам будзе пракляты». І разгневаны на Балаама Балак, пляснуўшы рукамі, кажа: «На праклён ворагаў сваіх паклікаў я цябе, а іх ты ўжо трэці раз дапраславіў. Вяртайся цяпер да свайго дома. Хацеў я цябе багата ўзнагародзіць, але Господ пазбавіў цябе прыгатаванай узнагароды». Балаам адказаў Балаку: «Ці ж ужо тваім пасланцам, пасланым табою да мяне, не казаў я: нават калі Балак дасць мне поўны свой дом срэбра і золата, не змагу працівіцца слову Господа. Ані што добрае, ані што ліхое не выкажу сэрца свайго, але толькі тое, што Господ скажа, тое і скажу. І цяпер, адыходзячы да народа майго, я скажу табе, што зробіць народ гэты з народам тваім у апошнія часы». І выказаў ён прароцтва кажучы: «Кажа Балаам, сын Беора, кажа чалавек, які мае адкрытыя вочы, кажа той, хто чуе словы Божыя, хто ведае думкі найвышэйшага і бачыць з'яўленне ўсемагутнага, які падаючы мае адкрытыя вочы. Бачу яго, але яшчэ не цяпер. Аглядаю яго, але не паблізу. Узыходзіць зорка з Якуба і паўстае скіпетр з Ізраілю. І ён струшыць галаву Мааба і зруйнуе ўсіх сыноў Сета. А Эдом будзе уласнасцю яго, і Сеір стане уласнасцю яго ад ворагаў яго. Ізраіль будзе рабіць вялікія справы, ад Якуба будзе валадар, і знішчыць ён рэшткі з народа». І калі убачыў ён Амалека, абвясціў прароцтва сваё, ён сказаў: «Амалек першы з народаў, рэшткі яго знікнуць». Убачыў таксама Кінеяў і абвясціў прароцтва сваё і сказаў: «Моцнае жытло тваё, і на скале пабудавана тваё гняздо, але і яно прызначана на знішчэнне, калі Асур зняволіць цябе». І абвясціў прароцтва сваё, і зноў сказаў ён: «Гора, хто будзе жыць, калі Бог зробіць гэта. Прыплывуць караблі Кітыма і перамогуць асірыйцаў, і спустошаць Гебер, але ўрэшце і самі загінуць». І ўстаў Балаам і вярнуўся на сваё месца. Балаак жа дарогай, якой прыйшоў, пайшоў назад.